Вітаю, шановне господарство. В ефірі кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Некаторыя палітвязні адмовіліся выходзіць на волю 3 ліпеня, не пагадзіўшыся з умовамі вызвалення. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле праваабаронцаў, гэта можа быць звязана з тым, што некаторых выпускалі праз памілаванне. У такім выпадку палізняволеныя пісалі прашэнне на імя Лукашэнкі. Замест тых, хто адмовіўся выйсці на волю, прапанавалі і іншым палітвязням. Таксама ў цэнтры «Вясна» паведамілі, што працэдура вызвалення адбывалася вельмі хутка. Некаторым нават не далі сабраць рэчаў. Праваабаронцам вядома пра 18 палітвязняў, якія выйшлі на волю 3 ліпеня. Гэта 4 жанчыны і 14 мужчынаў. Сярод іх былы старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў. Імёнаў іншых з прычынаў бяспекі не называюць. Беларускія спецслужбы ў лістападзе 2020 года купілі на імя Романа Пратасевіча 2 аўтамабіля ў Польшчы. Адзін з іх потым быў перагнаны ў Літву. Пра гэта паведаміла ў сваім расследаванні польскае выданне «Газета Выборча». Аўтары расследавання Марцін Рыбак і Пётр Жытніцкі сцвярджаюць, што сам Роман не ведаў пра існаванне гэтых аўтаў. Польскае агенцтва нацыянальнай бяспекі высветліла, што пакупніком выступіў украінец Расім Г. Згодна з версіяй расследавальнікаў, дзякуючы зарэгістраваным на Пратасевіча аўтамабілям, журналіста можна было падставіць, напрыклад, спісаць на яго дарожна-транспартнае здарэнне. Паводле версіі Reform News, аўтамабілі можна было б выкарыстоўваць для выкрадання і вывазу Пратасевіча з тэрыторыі Польшчы ці Літвы. Нагадаю, былы галоўны рэдактар «Нехта» быў затрыманы ў Менску 23 траўня 2021 года пасля экстраннай пасадкі самалёта Ryanair. Стаміўся і мае адпачыць. Александр Лукашенко ускосна прызнаў, што мае праблемы са здароўем. Пра гэта ён заявіў на рэспубліканскім свяце Купалля. Александрыя збірае сяброў. Июль месяц всегда тяжелые времена для президента. Очень много массовых мероприятий. А самое трудное – это когда огромное количество людей, и каждый, глядя на тебя, в тебе что-то ищет. Где-то проклинает, где-то благодарит, где-то еще что-то. Лукашенку стала дрэнна на саміце шанхайскай арганізацыі супрацы ў Казахстане. Пра гэта паведаміў расійскі тэлеканал «Дождь» са спасылкай на ўласныя крыніцы. Паводле каналу стан дыктатара пагоршыўся 3 ліпеня. Гэта далёка не першы эпізод, звязаны са здароўем Лукашэнкі. Да прыкладу, летась на парадзе 9 траўня ў Маскве ён з цяжкасцю перамяшчаўся. Да вечнага агня яго вёз электрамабіль, а адразу пасля ўрачыстасці Лукашенка вярнуўся ў Менск. Інтэграцыя з Расіяй у межах саюзнай дзяржавы набліжаецца да крытычнага ўзроўню. Гэткую заяву зрабіў Павел Латушка ў Варшаве на канферэнцыі «Будучыня Беларусі. Забыты фронт расійскай экспансіі». Паводле кіраўніка НАУ, палітычны і вайсковы кантроль над Беларусю ўсё больш пераходзіць у рукі Расіі, ад рэсурсаў якой цалкам залежыць рэжым Лукашэнкі. Памылкай у падыходзе заходніх краінаў да Беларусі Павел Латушка назваў стратэгію не ціснуць на Лукашэнку. Яна бессэнсоўная і, паводле кіраўніка НАУ, прывяла да крытычнай сітуацыі як унутры Беларусі, так і на межах з Украінай і еўразвязам. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі з візітам у Варшаве. Ён правёў перамовы з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам і прэм'ер-міністрам краіны Дональдам Тускам. Варшава і Кіеў павінны ўзгадніць свае пазіцыі напярэдадні саміту НАТО, які заўтра пачынаецца ў Вашынгтоне. Намеснік міністра ўнутраных справаў адміністрацыі Польшчы Чэслаў Мрочак паведаміў, што падчас візіту Зеленскі і Дуда падпішуць двухбаковае пагадненне аб доўгатэрміновай супрацы ў сферы бяспекі. Апошні раз украінскі прэзідэнт наведваў Польшчу з афіцыйным візітам на пачатку красавіка. У Киеве, прынамсі, 9 асобаў загінулі і 25 атрымалі раненні ў выніку ранішняй масіраванай ракетнай атакі Расіі. Пацярпелі 7 раёнаў украінскай сталіцы. У адным з іх абрынулася частка будынку дзіцячай бальніцы. Адзін з лекараў у соцсетках паведаміў, што ў момант удару праходзілі 2 аперацыі. Ратавальнікі, медыкі і мінакі разбіраюць завалы маленькіх пацыентаў, эвакуююць у іншыя бальніцы гораду. У выніку атакі на Крывы Рог загінулі 10 асобаў, 31 чалавек атрымаў раненні. Расійскія ракеты трапілі ў жылы дом і адміністрацыйны будынак заводу.
Адзін з лекараў у сацыяльных сетках паведаміў, што ў момант удару праходзілі дзве аперацыі. Ратавальнікі, медыкі і мінакі разбіраюць завалы. Маленькіх пацыентаў эвакуююць у іншыя бальніцы гораду. Паводле прэзідэнта Владзіміра Зяленскага, пад заваламі кіеўскай дзіцячай бальніцы застаюцца людзі. Гэта быў адзін з самых жорсткіх абстрэлаў Кіева за апошнія 2 гады, заявіў мэр украінскай сталіцы Віталій Клічко. Сёння Расія выпусціла каля 40 ракет розных тыпаў па некалькіх гарадах Украіны. Вядома, больш як пра 20 загінулых. Новы міністр абароны Вялікай Брытаніі Джон Гілі паабяцаў цягам 100 дзён вылучыць Украіне пакет дапамогі, які паабяцаў папярэдні ўрад Аб'яднанага Каралеўства. Пра гэта ён паведаміў падчас візіту ў Адэсу, дзе напярэдадні сустрэўся з Уладзімірам Зяленскім. Дапамога будзе ўключаць у сябе артылерыю, 250 000 боепрыпасаў і 90 ракет «Брымстоун». Джон Гілі таксама запэўніў, што з прыходам лейбарыстаў да ўлады ў Вялікай Брытаніі падтрыманне Украіны здабудзе новы імпульс. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан прыбыў з візітам у Пекін, дзе сустрэўся са старшынём КНР Сі Цзіньпінам. Орбан назваў Кітай трэцяй кропкай сваёй міратворчай місіі пасля Расіі і Украіны. Фота ў аэрапорце вугорскі прэм'ер на сваёй старонцы ў садсетцы X падпісаў «Місія міру 3.0 Пекін». Паводле інфармацыйнага агенцтва Сіньхуа падчас сустрэчы старшыня КНР заявіў, што ў інтарэсах усіх бакоў дабіцца спынення агню ва ўкраіне. Паводле яго цяпер трэба засяродзіцца на тым, каб не дапусціць пашырэння зоны баявых дзеянняў, не дазволіць іх эскалацыі як мага хутчэй астудзіць сітуацыю. Падчас перамоваў таксама закраналася тэма дачыненняў Кітаю і еўразвязу. Сі Цзіньпін падкрэсліў, што ў Кітаю і Еўропы няма геапалітычных і фундаментальных канфліктаў інтарэсаў. У сваю чаргу вугорскі прэм'ер назваў Кітай ключавой краінай у стварэнні умоваў міру ва ўкраіне. Наступным горадам у турне Орбана стане Вашынгтон. На мінулым тыдні Віктор Орбан пабываў у Кіеве і Маскве, дзе правёў перамовы з прэзідэнтамі Уладзімірам Зяленскім і Уладзімірам Пуціным. Расія можа выступіць супраць НАТО праз 5 гадоў у 2029-м. Такую думку агучыў генеральны інспектар Бундесвера Карстен Броер. Ён заклікаў павялічыць абаронны бюджэт для стрымлівання Расіі. У інтэрв'ю з Süddeutsche Zeitung напярэдадні саміту НАТО нямецкі генерал заявіў, што Расія нарошчвае свой вайсковы патэнцыял, які выходзіць за межы таго, што ёй трэба для вядзення цяперашняй агрэсіўнай вайны. Паводле Броера, планаваная колькасць узброеных сілаў Расійскай Федэрацыі да 1,5 мільёна вайскоўцаў. Гэта больш, чым ва ўсім еўразвязе. Танкаў штогод Расія вырабляе ад 1000 да 1500. Калі ўзяць 5 найбуйнейшых арміяў НАТО ў Еўропе, у іх ёсць усяго палова гэтай колькасці, адзначыў Броер. У Францыі падвялі вынікі датэрміновых парламенцкіх выбараў. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў краіны першае месца заняла левая кааліцыя «Новы народны фронт». На другім месцы кааліцыя прэзідэнта Макрона «Разам», на трэцім ультраправае нацыянальнае аб'яднанне Марин Ле Пен і Жардана Бардэля. Пры гэтым ніводнай палітычнай сіле не ўдалося атрымаць большасці ў парламенце. Жан-Люк Меланшон, адзін з лідараў Новага народнага фронту, магчымасць фармавання кааліцыі паміж левымі партыямі і цэнтрысцкім блокам Макрона адхіліў. Марин Ле Пен з правага нацыянальнага аб'яднання таксама адкінула магчымасць удзелу ў кааліцыйным урадзе. Яўка на галасаванне склала амаль 67% і стала адной з самых высокіх за апошнія 40 гадоў. Прэм'ер-міністр Францыі Габріэль Аталь на фоне вынікаў выбараў у парламент вырашыў пайсці ў адстаўку. Сваё рашэнне ён патлумачыў тым, што цэнтрысцкай кааліцыі дзейнага кіраўніка краіны не ўдалося атрымаць большасці месцаў у нацыянальным сходзе. У Беларусі з пачатку года патанулі 14 няпоўнагадовых. Пра гэта паведамляе Міністэрства ўнутраных справаў. Паводле інфармацыі ведамства, яны заставаліся без нагляду дарослых. Ва ўсіх выпадках бацькі не ведалі, што дзеці планавалі купацца. У міністэрстве азначылі, што асобам маладзейшым за 14 гадоў забаронена быць на пляжах без суправаджэння дарослых. Акрамя таго, ведамства нагадвае, што плаваць можна ў строга адведзеных месцах. А выконваць правілы бяспекі трэба незалежна ад умення плаваць. Паводле статыстыкі, часцей тонуць тыя, хто умее добра плаваць. Шматпакутная сцяна дому на вуліцы Нёманскай у сталічным мікрараёне Каменная Горка зноў прыцягвае да сябе ўвагу. З яе чарговы раз абрынуўся ацяпляльнік.
Гісторыя пачалася летась у лістападзе, калі з часткі дому ацяпляльнік абваліўся першы раз. Плошча абрушэння захапіла некалькі паверхаў. Фасад у выніку абнавілі, аднак радаваліся жыхары ўсяго толькі 9 месяцаў. Гэтым разам маштаб праблемы не такі вялікі, адвалілася секцыя аднаго паверха. Як паведамілі відавочцы, пацярпелых няма. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы!